Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашай госцей, цяпер уже былой кіраўніцай місіі дэмакратычных сілаў Беларусі у Киеве, але дэлегаткай координацыйнай рады фракцыя Аб'яднаная грамадзянская партыя Святлана Шаціліна. Добрый дзень, спадарня Святлана. Добрага дня, слухачы таксама. Спадарня Святлана, давайте адразу, як это кажуць, быка за рогі і слухайте, год адпрацавалі падчас вашай кадэнцыі, назовем гэта так. Нарэшце адбыўся візіт Светланы Ціхановскай у Кіев і сустрэча на высокім узроўні з прэзідэнтам Украіны Владимиром Зеленскім. Быў там шэраг яшчэ сустрэчаў. Гэтая навіна абляцела усе СМІ, не толькі беларускія, украінскія, але і заходнія. Падчас вашай кадэнцыі нарэшце місія займела сваё памяшканне, быў адкрыты офіс і гэтак далей. І вы падаеце ў адстаўку. Чаму? Таму што, на мой погляд, палітык гэта чалавек, які мае маць прынцыпы. І мае прынцыпы пра тое, што ты або працуе эфектыўна, або, якщо не можаш працаваць эфектыўна, сыходзь. Вось таму я і падала в адстаўку. Мне падаецца, што, як я казала, я прыйшла на -7 поверх. Тобто місія была на пэўным узроўні, і за гэты год я паднялась на 5 поверхаў. Я тут сабе нататкі зрабіла, што саме было зроблена. Так, вы абсалютна правы, што місія даклалась да таго, каб візіт прайшоў так, як ён прайшоў на высокам узроўні. Місія адчынілася дэ юрэ і дэ факта. Дарэчы, я дадам, што місія не адчынялася ў 25-м годзе, яна адчынілася ў 22-м годзе, і памяшканне было тады ў Кавалеўскага пэўны час. Але зараз мы адкрыліся і дэ юрэ, і дэ факто. Потым быў зроблен фундамент, на мой погляд, напрацавання з дыаспарай. Я намагалася паясніць, камунікаваць з дыаспарай, што місія саме як палітычны орган гэта не ЖЭК і не кружок умелыя ручкі. Гэта палітычны орган, і ён мусіць рабіць пэўныя адвакацыйныя рэчы. Далей пачаўся дыялог з недзяржаўнымі украінскімі структурамі. І з дзяржаўнымі украінскімі структурамі ён пачаўся ліставанням, і мы пачалі рабіць не толькі фіксаваць, якія праблемы ў нас ёсць, але і даваць пісьмовыя прапановы дзяржаве Украіна, як мы бачым вырашэнне пэўных пытанняў. І акрамя гэтага пачалося больш такі фундамент, мне падаецца, быў закладзены на тое, каб прадстаўнікі розных беларускіх дэмакратычных сіл, прыязджаючы ў Кіев, разумелі, што ў іх ёсць свая протаамбасада. Тобто я падала в адстаўку, таму што комплексны падыход як протадзяржаўныя структуры, такія як офісы АПК, маюць супрацоўнічаць са сваім прадстаўніцтвам, вот гэтыя падыходы ў нас выявіліся рознымі, і я уперлась у паталок, у стэлю. Да. Далей, калі гэта не вырашыць, на мой погляд, эфектыўнасць будзе такая, якая ёсць, а яна мае быць большай. Давайте вось тут мы больш шырэй, але пачнем з чаго. З самого пачатку вы сказалі, што я лічу, што альбо павінен быць эфектыўным, альбо калі ты становішся там неэфектыўным, эфектыўнасці няма, то ты сыходзіш. Сёння у нас гэтае ж пытанне, чаму сышла Шаціліна, задавалі нашыя гледачы Франуку Вячорку. Я гэтае пытанне яму пераадресаваў. Коротка, сэнс пытання такі, адказу Франака быў такі, што калі Шаціліна прыходзіла на гэтую пазіцыю, як вы самі сказалі, -7 паверх, фактычна было, нулевая там вот эта сувязь с, не нулевая, конечно, але вельмі слабая сувязь с офіцыйным Киевом, с этими структурами у дэмакратычных сілаў, у офіса, будем казаць прама. І яна зрабіла, вот гэта была яе пазіцыя, яна рабіла ўсё, што вы пералічылі, вы зрабілі.
как бы далей не сказал, что ну вот и цяпер у нас новая ситуация, новые магчымасці, новые патрэбы, новые выклікі і адпаведна для іх патрэбны новые люди, тому что ён это не сказал. Я зараз працягваю думку, тому что Шацеліна не спраўляецца, гэта не яе ўжо ўзровень. Вот яна на гэтым узроўні там от -7 паверха до -5 нормально, яна спраўляецца, гэта яе ўзровень, а от -2 ўжо і вышэй, ну как бы ну не спраўляецца. Ведаеце, хто можа кіраваць заводам, не можа кіраваць дзяржавай, умоўна кажучы, так ці не? Ну, давайте паглядзім. У нас будзе, дарэчы, з гістарычнага такого дуже цікавы такі момант, што мяне запрашала і першы званок, які быў з прапазіцыяй, каб я стала галавой місіі, была Вольга Зазулінская. Сама Вольга Зазулінская, яка зараз будзе ачоліваць місію. Таму толькі час пакажа практыкі, і я жадаю, каб у Вольгі ўсё выйшла. І я, калі аналізавала гэта, я тут сабе занататавала, што 80% маіх праколаў было з тым, што я не змагла у такі спосаб паясніць офісу і АПК, што моя пазіцыя, місія мае працаваць как протаамбасада. Протаамбасада азначае, што да яе сцякаецца інфармацыя з таго, хто цябе прызначыў. Яна тут, ва Ўкраіне, ёсць рукі, ногі, вочы гэтых протадзяржаўных структур. Яна мае аналізаваць, акумуляваць інфармацыю, даваць яе далей наверх, маюць вырабляцца супольныя рашэння і рэалізоўвацца на месцы. Вось гэты працэс, на мой погляд, офіс спрымае па-іншаму. Як сама ён спрымае, мне важка сказаць. Але вы маеце разумець, што я абмежаная, я не магу сказаць пэўныя рэчы, таму што ў мяне ёсць там пэўныя юрыдычныя абмежання. Другой момант, калі взять за 100%, то есть вот 80% прычыны гэта тое, што мы не знайшлі агульныя падыходы з гэтымі двумя протадзяржаўнымі структурамі, офісам і АПК. 20% я думаю, што гэта моя трохі іншая ментальнасць, бо за гэтыя 30 гадоў, што я жыву ва Ўкраіне, я трохі па-іншаму спрымаю, што такое супольнасць і як супольнасць мае камунікаваты са сваімі палітычнымі органамі. Мне падалося, што большасць беларусаў, тут я должна адзначыць, што я страшэнна ўсё роўна, страшэнна ўдзячна офісу і АПК за тое, што яны рызыкнулі взять Шаціліну, яка не мела ніякога палітычнага досведу, бэкграунда палітычнага, і яны рызыкнулі паставіць ее галавой місіі. Таму дзякую тым, хто такое рашэнне прымаў, мяне бясцэнны вопыт ёсць. Другое, про тое, што я кажу пра дыаспару, напэўна, за гэтыя 30 гадоў я той беларус, які спрымае абсалютна нармальным, калі я разумею, што палітычныя структуры – гэта не грамадскія структуры. Роля палітычных структур – адвакатаваць, правільна бачыць праблемы у супольнасці, фармаваць іх і шукаць палітычнае рашэнне. На сёння пэўная частка дыаспары лічыць, што місія – гэта не іх орган і не іх прадстаўніцтва ўвогуле. І, напрыклад, з Алексеем Францкевічем мы так і не знайшлі супольнай мовы, нягледзячы на тое, што я намагалася некалькі разоў грунтоўна з ім пагаварыць, але так, чтобы гэтыя размовы сталі супольнай працай, не адбылося. Таму, чы ёсць мая віна ў гэтым, магчыма, ёсць. Далей, то, што стасуецца дыаспары, прыклад прывяду. Маё, напрыклад, там 141 пастанова, з якой мы вырашалі пэўнае пытанне, зрабілі, я кажу дыаспар, давайте, калі у нас не выйдзе вот так, мы бярэм картонкі і выходзім на картонкавы пратэст. Я гатова гэта падтрымаць. Дыаспара не гатова.
Тобто мы маем справу, гэта не плохо, не гарна, гэта факт. Да? Тобто не ўсе гатовыя быць палітычна актыўнымі або падтрымаць і мець такое же бачанне. Таму, можа, гэта і добра, што Ольга Зазулінская, яка працавала ў кабінеце, знае людзей з кабінета, мае якісь сваі сувязі, будзе глядзець на гэта па-іншаму. І офіс пачуе, што трэба рабіць іншую сістэму сувязей. І дыяспара з часам таксама паглядзіць на тое, што палітычная структура – гэта структура, яка цябе адвакатуе. Ты з ей маеш рабіць супольныя рэчы, ты не маеш канкураваць, ты маеш супрацоўнічаць. Вот таму гэта пра падыходы. Я звярнуся трошачку да вашых словаў, да вашых ідэяў, што місія павінна быць, можа быць, не місія, а амбасадай. Протаамбасады. Протаамбасады. Слухайте, но у нас же ёсць нібыта такая паралельная структура, якая называется Народныя амбасады дэмакратычнай Беларусі. Чаму ўсё ж такі не стварыць народную амбасаду? Ці вот чым адрозніваюцца магчымасці і тое, чым дзейнічаюць? Ну, вы ж ведаеце гэтых людзей, народных амбасадарак, вы з імі знаёмыя. Чым адрозніваецца іх дзейнасць ад той місіі, якая, выбачайце за тавталогію, ускладзеная на місію? Чаму вот упёрся офіс менавіта, што у нас тут павінна быць місія? Чаму не можа быць народнай амбасады дэмакратычных сілаў у Беларусі ў Кіеве, там ці ва ўкраіне? На маю думку, калі мы будуем, а мы вымушаны будаваць протадзяржаву, таму што ў нас няма сваёй тэрыторыі зараз, то мы вымушаны, на мой погляд, спачатку аддаць сабе адказнасць у тым, што маюць рабіць гэтыя структуры, чаму яны протадзяржаўныя, якая іх мэта. На мой погляд, іх мэта быць самы палітычнымі, не грамадскімі структурамі, кантактаваць з палітычнымі структурамі дзяржаў. Таму што мы разумеем, што дзяржава, Украіна, Польша, Літва мае кантактаваць або на звычайных умовах, або з дзяржавай, якой мы не з'яўляемся, альбо калі мы з'яўляемся рухам, то тады ў нас мае быць іншая эфектыўнасць. Нашы структуры, як часавыя механізмы ў швейцарскім гадзіннікі, маюць чапляцца адзін за адзін і кожная выконваць сваю функцыю. На сёння то, што я бачу, гэта набор грамадскіх структур, які маюць розныя вывескі. Калі ты называешься палітычнай структурай, ты маеш і рабіць тое, што робіць палітычная структура. Ты маеш аналізаваць палітычную сітуацыю, якая складаецца. Ты маеш на палітычным узроўні адвакатаваць тыя пытанні, якія ёсць у беларусаў, але ты маеш разумець, што мы ў такой сітуацыі, якая нестандартная. Ну, напрыклад, у вайне з Украінай, Украіны з Расіяй, з агрэсарам расійскім, калі б Украіна мела такія ж падыходы, як на пачатку вайны, стандартную вайну, невядома, што было бы. Але Украіна знайшла падыход, што гэта будзе дронавая вайна. Мне падаецца, што палітычныя структуры, тое, што я учора пабачыла на КНБ, што палітычныя структуры маюць рэальна ацэньваць сітуацыю. Не розавыя поні. Чи мы маем гутарыць пра тое, як мы хочам быць у Беларусі, якая будзе адноўлена. Так, але гэта мае займаць, на мой погляд, 20%. А 80% мы маем казаць пра рэальнасць, якая ёсць, называць ее гэтую рэальнасць і казаць, што ў гэтай рэальнасці мы можам рабіць. Мы не маем проста рабіць працэсы ради працэсаў. Вот я б супраць гэтага. Можа, я чалавек з бізнеса, які прыйшоў, і калі бачу задачу, я маю зразумець, як вырашаць гэту задачу, якія ў мяне ёсць сродкі для вырашэння гэтых задач, каго я магу далучыць да вырашэння гэтай задачы, і тады ўжо рухацца. У мяне быў досвед там праекту «Медычны дэсант». І мы рабілі з нуля і зрабілі гарны праект, таму што мы прыдумалі, навошта
хто будзе гэта рабіць, як будзе яно працаваць. Вот гэтага падыхода разумелага, каб спытаць у беларуса, чым АПК адрозніваецца ад ОСТ. Што яно вам дае, што дае АПК, што дае ОСТ. Вось пакуль у беларуса не будзе чоткага разумення вот гэтай структуры, то мне падаецца, што тая сітуацыя, яка ёсць, будзе ехаць так, як ёсць. Вот калі рэальна глядзець на рэчы і на сітуацыю, якую мы маем, все ж таки с аднаго боку я там чую нават такія спрэчкі і пытанні нам задавалі таксама ў эфіры, што маўляў, дыаспара, якая беларускія суполкі там і структуры, якія існуюць ва ўкраіне, яны сцвярджаюць, што тое, чаго яны здолелі дамагчыся дзеля там вырашэння беларускіх нейкіх праблемаў, гэта іх заслуга. Офісныя там структуры кшталту місіі, ўсё астатняе нічога не зрабілі для гэтага, нічога не дамагліся, а хаця бяруць, цягнуць коўдру на сябе і кажуць, што это вот мы такія малайцы. С аднаго боку, з другога боку мы назіраем, і я шмат людзей слухаю і кажуць, а пытанні-то не вырашаюцца, праблемы беларускія ва ўкраіне. Ні дыаспарай мясцовай, ні офісам, ні сустрэчай Зеленскага з Ціханоўскай, ні працай Шаціліна. Так вот, давайте глядзець на рэчы так, якія яны ёсць. Нічога мы зрабіць са свайго боку не можам. Там у іх ёсць где-то там на Банкавай, там дзе яшчэ дзе сваё бачанне, яны з гэтага сыходзяць, ці няма бачання, яны просто не заўважаюць на это, і ўсё. А што мы там рыпаемся? Не, я з вами у гэтай часткі трохі дадам. Не магу сказаць, што зусім не згодная. Глядзіце, што зрабіл пэўная палітычная структура, я бы рабіла аўдзіт. Да? Тобто ты прыходзіш кудысьці і робіш аўдзіт. Калі я прыйшла ў місію, мне было складана рабіць аўдзіт, у меня не было ні прымешчання, ні рахунка, нічаго, ні папераў мне ніхто не ставіў, ні там Google дискі або якогось іншага места, дзе былі бы якісь рэчы, дзе я могла бы паглядзець, ага, якія лісты былі направлены, якія адказы атрыманы, што адбываецца ў сітуацыі, напрыклад, у краіне. Што адбываецца в сітуацыі в Украіне? Украіна в вайне. Вайна была распачата з тэрыторыі Беларусі. Украіна як дзяржава захищае сябе як дзяржаву ад магчымага суагрэсара Рэспублікі Беларусь, хаця юрыдычна ён такім не назван. Што адбылося за гэты час? Дзяржава Украіна сказала на палітычным узроўні, што мы гатовыя пераглядзець гэта і ўзяць дэмакратычныя сілы як сторону, з якой мы можам маць справы. Што, на мой погляд, мы маем зрабіць? Мы маем падгатаваць 10-15 нашых аргументаў, чаму украінская дзяржава мае маць з намі справу. Чаму ей трэба, каб беларусы маглі стаць трудавым патэнцыялам? На сёння гэтую ідзею ніхто не мала хто падтрымляе ва ўкраіне, што беларусы можуць стаць трудавым патэнцыялам. Я вважаю, што не ўсё можна сказаць в эфире, але з таго, што можна сказаць, беларусы маглі бы стаць такім трудавым патэнцыялам, які бы чётка даў Лукашэнку зразумець, што калі ён не будзе спыняць ту сітуацыю і те рэпрэсіі, ўсё, што адбываецца зараз у Беларусі, яму будзе няма на што жыць паслязаўтра. Тобто ў бізнесе є така рэч, як ты можаш так падгатавацца да сустрэчы, што твой праціўнік не захоча з табой сустракацца. Вот нам гэта трэба падгатаваць. Нам трэба зразумець, што у нас няма, мы не можем браць колькасцю, мы маем браць якасцю. Мы маем браць якасцю аналітыкі, яку мы даводзім да украінскага боку. Чи ёсць структуры і прыклады беларускіх структур, у якіх капец як зацікавлена Украіна? Ёсць. Белпол. Белпол змог зрабіць сваю работу якасна? Так што ў ём зацікавлены. Яго нават зараз называюць здраднікам удзельнікаў Белпола не толькі лукашэнкаўскія прапагандысты і гэбісты,
але частка тут прадстаўнікоў дэмсілаў кажуць, як можна супраць сваёй краіны працаваць і казаць, вот вам спіс, бомбіце туды, каб ведалі, куды бомбіць. Таму што гэтыя людзі, якія даюць такія ацэнкі, не разумеюць, і мы, як палітычныя структуры і СМІ ў тому числе, плохо паяснюем, што гэта не бомбіш ты сваю краіну, а ты не даеш ты даеш разумення дыктатару, што калі ён будзе далей працягваць, ты даеш разуменне людзям, які працуюць на гэтых заводах, што калі ты прыйшоў працаваць на завод, будь гатоў, што да цябе прыляціць. Мы маем зрабіць много пазлаў розных. Пазл такая структура ОСТ, пазл АПК, пазл Белпол, пазл унутраняя там разведка или аналітыка. Яны маюць працаваць як механізм. Мы маем стаць протадзяржавай. Няхай цифровой. У нас же ёсць платформа, на якой мы можем гэта зрабіць. Да? І я хацела бы, напрыклад, на КНБ, каб мы 80% казалі пра тое, якія ресурсы у гэтай сітуацыі у нас ёсць, што мы можам рабіць. Мы змаглі дамовіцца пра адным з амбасадай, щоб можна было рабіць так, щоб беларусы сплачвалі візы. Дамагліся. Мы маем паясніваць, што беларускі дабраволец не равно колумбійскаму. Не просто паясніваць, мы маем падгатаваць гэта, падгатаваць на высоком узроўні ад АПК, ад ОСТ, паказаць Украіне, што мы one voice. Калі Украіна супрацоўнічае, дабравольцы кажам, мы самі, валанцёры кажуць, мы тоже самі, праваабаронцы кажуць, мы тоже самі. Ну, тады, калі мы ўсе самі асобна, то як украінская дзяржава мае выбраць, з кім мець справу? Яна думае пра тое, што калі ёсць структура, якая прызнаецца як прадстаўнік беларускіх дэмакратычных сіл, і гэта офіс, то трэба амбіцыі сваі, камусьці, якось кудысьці пакласці у карону, пакласці пакулю ў кладоўку, а думаць пра справу. И мне падаецца, что реальность, мы маем сказать себе, реальность наша такая, описать эту реальность, потом зрабіць, что мы можем с теми ресурсами, якія у нас ёсць. И калі мы гэтага не зробім, скажем, окей, гэта хібны путь, давайте идем по-другому. Но мы должны рабіць практычныя рэчы, а не казаць, что у нас усё добра. З гэтай нагоды Вожык Патрыёт акурат такі пытаецца. Вось вы, Святлана, казала падчас канферэнцыі пра неабходнасць one voice ад беларусаў. Якога прагрэсу атрымалася дасягнуць тут, у гэтым маецца на ўвазе, каб ва ўкраіне у самой дыаспары з'явіўся гэты voice? Беларуская дыаспара ва ўкраіне, яна можа прадставіць гэты one voice? Беларуская дыаспара ў Украіне на сёння сегментована. Я зрабіла две такія плённыя сустрэчы з беларускай дыаспары для таго, каб зразумець, якая яна. І калі вы ў мяне запытаеце аналітыку, то я разумею, што ёсць та частка дыаспары, яка падтрымлівае офіс, таму што ў нас няма, так склалась, у нас няма іншай Светланы Ціхановскай. І я абсалютна пераконана, што інстытут офіс Светланы Ціхановскай мае існаваць. Ён мае быць напоўнены іншым зместам. Чы разумець іншая частка, напрыклад, валанцёрская, там Алёна Жаркевіч, яна мяне пытае, а навошта мне місія? Чаму палітычная структура мае мяне прадстаўляць? Мне падаецца, што гэта працэс, калі мы маем паяснюваць, што з кожным з валанцёраў палітычныя структуры, офіс, напрыклад, Зеленскага, сустракацца не будзе. Так пабудована палітычная сістэма. І тады і Алёне Жаркевіч, і Алексею Францкевічу яны маюць права рабіць так, як яны вважаюць за патрэбным. Але мне падаецца, было бы гарна, каб яны разом, місія, такія людзі, якія ёсць пэўнымі аўтарытэтамі ў сваіх групах, рызыкнулі зрабіць штосьці супольнае.
рызыкнули. Вот акурат такі вожык патрыёту дакладняе размова не пра офіс, а пра тое, ці могуць гэтыя людзі, ну маюцца на ўвазе беларусы ўсе розныя, якія жывуць ва ўкраіне, працаваць адно за адным без місіі. Ну вот крытыкуюць місію, кажуць, яна нам не патрэбная. Я уже не один раз гэта чытаў і чуў і ад Алены Жаркевіча, ад узгаданага Алеся Францкевіча, ад іншых людзей. Хорошо, зараз Шаціліна сышла, у Зазулінскай, крый Божа, там не атрымалася, і в офісе кажуць, все, закрываем місію, можа, яна і праўда там не патрэбна. Яны змогуць нешта вот аб'яднацца і працаваць разам, ванвойсам такім. Крытыкаваць заўжды лёгка, важка прапанаваць. Я за гэты год намагалася, як змагла, таму я кажу, што ў мяне не ўсё ўдалося. Я кажу, што мне не ўдалося, я хацела, і я намагалася пераконаваць розных прадстаўнікоў дыаспары пра тое, што давайте спробуем. Вот у нас ёсць 141 пастанова. Не акрэма Алексей Францкевич пра гэта піша, акрэма місія пра гэта піша. А мы пішам аднім лістом ад місіі, таму што мы кажам, што місія мае нас прадстаўляць. У меня была такая ідея фікс, я думала, што мы паспрабуем стаць сільнымі ва ўкраіне, аб'яднаемся вакол місіі, і тады мы можам сказаць офісу, офіс, а вот наступного главу миссии мы будем обирать. Нехай это будут, знайдем як. Вот есть там 5 кандидатур. Ты что хочешь, белорусская диаспора? Як ты бачишь, кто может тебе представлять? И тады люди, калі будут рабіць выбор, то есть я себе думаю, калі люди обирают Францкевича, и он представляет их интересы, яны задоволены? Калі яны задаволены, у них ёсць разуменне, што ён прадстаўляе іх інтарэсы, супер. Жаркевіч, яна прадстаўляе інтарэсы людзей як валанцёр, гэта адно. А калі трэба пра 141 пастанову сістэмна, не тачкова вырашаць пытанні, як можна ператнуць мяжу, а вырашаць гэта сістэмна. Каб сістэмна вырашаць, трэба сустракацца не проста з міграцыйнай службай. Трэба разумець, што міграцыйная служба гэта выканаўчы орган, она выконвае тое, што ёсць. Трэба працаваць з дэпутацкім корпусам. Каб працаваць з дэпутацкім корпусам, дэпутацкі корпус мае зразумець, а які у вас аргументы, щоб мы змянілі заканадаўства. Мы маем зрабіць 150 крокаў, щоб гэта змяніць. Чтобы што? Што нам гэта дасць? То есть мы маем інтэлектуальна прыдумаць і паглядзець на сітуацыю, чым мы дзейсна можам быць карысны ўкраіне. Ей трэба выжыць. Чи знають, наприклад, Україна, колькі робляць беларусы, якія дапамагаюць ей як валанцёры? Не, Украина не знае. Чаму валанцёры, я там размаўляла з валанцёром, чаму вы сароміцесь пра гэта пісаць? Ну, гэта якось так незручна. Я кажу, бяспека, они кажуць, не бяспека. Ну, нам как-то ментальна незручна. Так вам ментальна незручна, а Украина не разумее, навошта вы і патрэбны. Чи ми маємо паясняць, наприклад, вот у нас останні, калі была по гэтай 141 пастанове, 30-го, здаецца, числа, была пресс-конференція, яку мы далі в Укрінформі. На мой погляд, яна была чудовая. А чаму яна была такая цудоўная? Таму што мы аб'ядналіся розныя, з рознымі поглядамі, але ў гэтым пытанні мы сталі one voice. Вот вам прыклад. Реальны, як гэта можа быць. Я просто, у меня такое адчуванне, что у пэўнай часткі, там большай, не большай, тут уже не будем разважаць, даследаванняў не праводзілі, але ёсць там ці негатыўнае, ці насцярожанае стаўленне да офіса, да дымсілаў і адпаведна да місіі. І нават зараз, калі казаць пра тое, што от не прызначае офіс кіраўніка місіі, а мясцовыя беларусы ва ўкраіне там самі будуць вырашаць, то яны, это ж все адно будзе падпарадкоўвацца офісу, а мы з ім нічога не хочам мець супольнага, як там некаторыя пішуць, ад офіса толькі шкода і гэтак далей. Ну так, а чаму, можа быць, не ісці іншым шляхам, сапраўды, взяць, умоўна кажучы, скасаваць місію, як
прадстаўніцтва дэмсілу офіса, а сваю умоўную місію, там не місію, там по-рознаму можна назваць, беларусам ва ўкраіне стварыць сваю. Каб не было там, вот ёсць пэўныя дыаспаральныя структуры, якія узначальвае ці прадстаўляе, ці там, скажем, супольна арганізаваў Францкевіч, ёсць вот Алена Жарко і валанцёры, ёсць добраахвотнікі, ёсць яшчэ там іншая частка суполак беларусаў, і кожны сам па сабе, каб яны вот сваю структуру зрабілі. Глядзіце, на мой погляд, ёсць што такое палітычная структура. Палітычная структура, калі сёння мы разглядаем то, што ёсць дэ-факта, гэта структура, яка мае быць пабудована так і рабіць тыя рэчы з тымі ж рэсурсамі, якія ёсць, з тым чалавечым патэнцыялам, які ёсць. Так, чтобы пасля кожнай сустрэчы яна камунікавала з дыаспарай, навошта яна гэта зрабіла. Мы поехали там умоўна у Іспанію, сустрэлись, была прароблена вельмі вялікая работа, цяпер беларускія пашпарты вызнаюцца пратэрмінованыя такімі, што в Іспаніі они вызнаюцца в Іспаніі. Чаму? Вот гэта мы зрабілі супольнымі рэчамі. Чаму ёсць недавер да офіса ва ўкраіне? Так давайте мы про гэта будем збіраць круглыя столы. Давайте мы вытрачаць кошты на тое, еўрапейскіх платнікоў падаткаў, на тое, каб мы не рабілі выгляд, што ў нас офіс ёсць, у нас усё гарна. А каб мы пачалі рэальную дыскусію, щоб зразумець, што ў нас рэальна адбываецца. Давайте соберем круглы стол. Чаму, якія ёсць пытання да місіі? Я намагалась гэта зрабіць, размаўляючы з дыаспарай. Але тут пытанне ў том, што дыаспара пакуль не гатовая гаварыць пра гэта. То бок мы не давяраем, у нас ёсць прэтэнзіі, но мы не скажем, якія, да? Ці што? Да. Ну вот реальнасць такая. Тое, што я пачула, то есть, што я зараз буду намагацца рабіць? Я буду намагацца рабіць з тымі, хто гатовы размаўляць. Неважна, для мяне неважна, чаму важна, што калі ёсць пасада. Пасада – это як тое, што дае табе магчымасць напісаць ліст у офіс Зеленскага. Навошта патрэбен офіс Ціхановскай? Для таго, каб пытанне знізу сабралі, на больш высокому роўні місія, якая там есть, іх прааналізавала, але щоб іх сабраць, трэба ж давера ад людзей. Як я можу распавядаць пра праблемы, калі я не знаю, якія яны? То есть у меня, напрыклад, там посвідка на пастійнае перабыванне в Украіне. У меня няма праблем з банкамі. То есть я маю тады мець людзей Іванова, Петрова, Сидорова, які прыйдзе і распавядзе пра свае пытанні. Чи я гэта зрабіла? Да, я гэта зрабіла. То есть я ўжо знаю рэальнасць праблем. Потым мы з часткай дыаспары прыдумалі, як можна вырашыць гэту праблему. Придумали, напрыклад, што можна, вот есть досвед Іспаніі вот такой-то. Пагаварылі пра паспарт Новай Беларусі. Можа ён быць? Пакуль не можа. Значит, вот и написали, вот наших две прапановы. От миссии мы написали. И украинская влада разумее, што ў них есть одна точка входа на палітычным узроўні. Гэта не замінае валанцёрам рабіць іх валанцёрскую работу. Гэта не замінае Францкевічу прадстаўляць, як, наколькі я яго разумею, беларусаў як этнічную меншасць. Што такое беларуская дыаспара? Гэта 15 тысяч людзей, 11,3, тыя, якія з рознымі посведкамі, з паспартамі грамадзян Рэспублікі Беларусь. І гэта амаль там 200, не знаю, сколькі тысяч беларусаў, якія ёсць этнічнай меншасцю грамадзянамі Украіны. Гэта іншыя праблемы, у них няма праблем ні банкаўскіх, у іх ёсць іншыя праблемы адчуваць сябе беларусам, у них культурніцкая, у них пытанне в самаідэнтыфікацыі, і гэта іншае пытанне. У гэтых 15 тысяч чы ёсць легалізацыйнае пытанне з пашпартамі? У нас міграцыйная служба кажа, ну, Вася, з гэтых 15 тысяч ёсць частка, якая ездзіць туды-сюды, у Беларусь мяняе паспарты і прыязджае. Міграцыйная служба і прыкардоннікі же гэта бачаць.
Ёсць. Мы маем ім паясніць, што так, гэта ёсць, але кожны з гэтых людзей рызыкуе не павярнуцца назад. Вы, калі кажаце, я понимаю, что в Украине там сейчас умоўна там 25-30 миллионов, мова ідзе про 15 тысяч. На мой погляд, мова не про 15 тысяч, мова про палітычнае рашэнне, што мы заўтра, Украіна, гатовы цябе падтрымаць сёння, таму што заўтра у нас мае быць бяспечная мяжа. Тобто, мне падаецца, што беларусам, нават той часткі беларусаў, якія ёсць сёння ва Ўкраіне, варта ўзяць за сябе адказнасць. Чи я чую про тое, што ко мне прыходзяць людзі і кажу, у меня 4 гады назад скончыўся паспарт. Я яго пытаю, што вы рабілі гэтыя 4 гады? Чи вы маеце узяць на сябе за гэта адказнасць? Што так, я 4 гады нічога не рабіў. Мне кажуць, это не паліткаректна. І таму я кажу, што моя праблема, я не ўсіх разумею. Вот гэтыя 20% дыаспоры, але чи я мусила ім дапамагаць? Так, я ім дапамагала. Я казала, у вас есть вариант А, Б и С. Вы можете пойти ў узброеныя силы Украины, ім усё роўна, у вас паспорт протэрмінованы чи не. То есть украинская держава за гэты час, калі кажуць, не просунулась. Не, украинская держава просунулась. Яна прыняла закон, по якому, калі ў добраахвотніка ёсць будь-які паспорт, протэрмінованы, не протэрмінованы, ён з гэтым паспортам можа рабіць, амаль усё. Цяпер мы маем дамагчыся, каб гэта было магчыма для цывільных. Тобто я знаю, што рабіць. Мне не выстачае механізмаў. Мне не выстачае, чтобы офіс і АПК працавалі як единый механізм чёткі, які праблему знизу довел до верха, написал лист Зеленскому. Вот теперь был же этот лист, 24 липеня написали лист? Написали, теперь мы маем, они будут сустракаться на разных площадках, значит, по-хорошему, есть народные амбассады, есть сустрэчи на разных узроўнях, значит, на всех узроўнях пытают, что там Зеленский, что нам отповел? Перадают гэтыя месседжи з розных месцаў, СМИ нас у гэтым падтрымліваюць. То есть мы маем праводзіць палітыку, калі мы палітычныя органы. Спадарня Светлана, дарэчы, вось напярэдадні канферэнцыі вы былі у нейкім там ваших украінскіх СМИ і выставілі допіс у сябе ў Фейсбуку на старонцы, дзе сказалі, нарэшце нас заўважаюць і украінскія СМИ, кажуць пра нашыя праблемы, таму што праблемы ёсць, яны не вырашаюцца, і пад ваш допіс з каментаром прыйшоў Ігор Кізім. Так. Які напісаў про тое, што не зацікаўлена украінская дзяржава на сённяшні момант. Я так, конечно, образно кажу, у тым, каб вырашаць гэтыя праблемы, не да таго, і там бюрократычныя прыпоны, і нема стратэгіі, і так далей, але нема зацікаўленасці вырашаць гэтыя праблемы. Наше пытанне, каб гэта зацікаўленасць з'явілась. Мы же не дурные, правильно? У нас есть интеллектуальный потенциал, так давайте его пошукаем. Давайте мы будем шукать рэчы, у якіх яны зацікаўлены. Белполе, они зацікаўлены? Конечно. Чаму не зацікаўлены? Зацікаўлены. Чи ёсць якісь рэчы, у якіх яны зацікаўлены? Так. Я маю паясняць, калі я сустракалася с там, я не знаю, вайсковымі падроздзеламі, мне кажуць, вы заўтра 5000 добровольцаў можете даць? Я кажу, на тых умовах, які у вас ёсць, нет. Трэба змяняць умовы. І тады я хожу на круглы стол, які стасуецца добраахвотнікаў, але я прыхожу на гэты круглы стол, напрыклад, і кажу, АПК, вы же там працуеце по добраахвотнікам? У мяне ёсць якаясь інфармацыя. Самі добраахвотнікі, у вас ёсць які? Давайте мы збярэм нашы ўсе рэчы у одну кашолку і прыйдзем на гэты стол, каб давесці супольную точку зору One Voice. Не халера, кожны ходзіць сам па сабе. Чаму? Вот я і кажу, што можа я якась іншая беларуска, я гэтага не разумею. Чаму кожны ходзіць сам са сваёй кашолкай? Чаму мы не можам гэтыя прапановы сабраць у одну кашолку? Бо, перафразуючы, свая кашолка бліжэй да цела. Тады маем то, што маем.
Ну і на завяршэнне ўсё ж такі вы хоць і сыходзіце з пасады кіраўніцы місіі, але у беларускай движухе не блытаць з движухай Путіна вы застаецеся дэлегаткай коордынацыйнай рады, вы по-ранейшаму жывіце ва ўкраіне, вы будете займацца гэтымі праблемамі? Да, я кажу, што я сабе дала пэўны час, ну, скажем, через год можна ў мяне спытаць, як я сабе пачуваю ў гэтым. Я звыкла рабіць якісь рэчы эфектыўна. Я ўжо пачала пэўныя размовы, таму што, чтобы разумець, як можна быць эфектыўнай у КР з тымі ж пытаннямі. Але калі мы павярнемся, калі ў нас не будзе адной кашолкі, калі мы будзем кожны цягаць сваю кашолку, то прынаймні, а не в Украіне, я бачу гэта і ў Польшчы, я бачу лічбы, што колькасць адмоў беларусам вырасла ўдвойчы. Ну, таму я заклікаю да адной кашолкі, я заклікаю да таго, каб рэалістычная размова пра стан рэчэй пачалася тут і зараз. Спадарня Светлана, все ж таки не могу вот лыжку дзёгця не подкинуть, потому что еще одно пытанне гэтыя былі, і яны былі і зараз, і як толькі з'явілася інфармацыя про ваш сыход, что маўляў на гэтую всю ситуацию паўплываў скандал с сыном вашим. Давайте, дзякую вам за гэта запытанне. Я бы сказала, і мне гэта пытанне задавала наша Ніва, і я бачыла ў допісах, як толькі гэта адбылося. Жодна украінская структура у мяне не запытала пра праблему з сынам. Калі я маю гэта паясняць, я гатова гэта паясніць. Ёсць крымінальная справа, яна разглядаецца, сын зараз працуе ў ветэранскай арганізацыі, у Ірпені, у Ірпеньскай міськай адміністрацыі, займаецца ветэранамі. Я звыкла да таго, што калі будзе вырашэнне юрыдычнай справы, тады мы пагаворым. Калі справа ідзе, то ёсць рэчы, пра якія, ну, у мяне няма, я не адвакат свайго сына, у том сэнсе, што ёсць якаясь інфармацыя, якая не можа быць публічнай. Калі бы былі вельмі вялікія праблемы, ну, напэўна, ён бы не працаваў. Але мне падаецца, што гэта якраз тэма такая наўкола там недругаў, скажем так. Давайте Шатилиной подкинем что-то, чтобы ее дискредитовать. А вдруг у нее там что-то не то? У вас пытание до працы Шатилиной есть? Так задавайте мне гэтае пытанне. Мой сын не займаецца пытаннямі місіі дэмакратычных сіл Беларусі ва Ўкраіне. І ніякога дачынення да гэтага не мае. Чи я пишаюсь сваім сынам, які двойчы ваяваў? Так. Чи ёсць да яго пэўнае пытання? Калі да яго ёсць пэўнае пытанне, у нас ва Ўкраіне ёсць органы, якія тыя пытанні вырашаюць. Всё. Ну, то бок і збоку, умоўна кажучы, там офіса ці яшчэ кого-нибудь не было такога. Ну, мы разумеем, што ніякіх там как бы суда нема, там што не асудзілі, нічога не даказана віна, але сам факт таго, што пытанні да сына ўзніклі, ёсць накладае пэўны цень на вас, а адпаведна і на нас, на ўсе дэмсілы, і таму можа быць вы там адыдзеце. Знаете, вот это кажа пра тое, што гэтыя людзі, якія гэта кажуць, абсалютна не разумеюць украінскай павесткі. Паглядзіце, што такое Міндзічгейт, паглядзіце на прозвішча, якія ёсць ва ўкраінскай владзе, і, ну, тады у вас будзе менш пытань. Трэба разбірацца у тым пытанні, якое вы задаеце. Зразумела. Ну што ж, у любым выпадку мне прыемна, што спадарыня Святлана, з якой мы пазнаёміліся толькі год таму, па-першае, за гэты час вельмі добра аднавіла і пракачала сваю беларускую мову. Ну і па-другое, што яна вельмі шмат зрабіла і што яна застаецца у гэтым вось нашым сегменце і працягваць будзе працаваць на карысць беларускай справы. Таму сустрэнемся яшчэ, спадзяюся, не адзін раз.
Святлана Шаціліна. Цяпер будем казаць карацей. Дэлегатка Коордынацыйнай рады была у нас у эфіры. Да сустрэчы, жыве Беларусь і слава Украіне. Жыве вечна, дзякую.